адзіны Бог і мэта жыцця. Уявіце сабе шэраг цяжкіх камянёў, якія апіраюцца адзін на аднаго. Каб яны ўсе стаялі, у канцы павінна быць нешта, што не апіраецца ні на што, нешта дастаткова магутнае, каб утрымліваць усё нешта, што стаіць само па сабе. Як кожны камень апіраецца на іншыя камяні, каб працягваць стаяць, усё ў сусвеце мае патрэбу ў мностве іншых рэчоў, толькі для таго, каб існаваць. Вы залежыце ад паветра, вады і ежы. Ежа залежыць ад зямлі, дажджу і сонца. Сонца залежыць ад фізічных законаў. Куды б вы ні глянулі, адна рэч залежыць ад некалькіх іншых. Навука вельмі добра апісвае гэтыя сувязі. Яна кажа нам, як адна рэч залежыць ад другой. Але яна не тлумачыць, чаму ўвесь ланцуг камянёў увогуле стаіць. Яна не адказвае на пытанне, што з'яўляецца дастаткова магутным, каб утрымліваць усё гэта. Каб зразумець гэта, мы павінны паглядзець за межы ланцуга залежных рэчаў. Павінна існаваць істота, якая утрымлівае ўсё, але сама не апіраецца і не залежыць ні ад чога іншага. Гэтую істоту Аллаху Семрі, якая падтрымлівае ўсе рэчы, але якую не трымае ніхто іншы, мы называем усемагутны Бог. Мэта жыцця. Такім чынам, усемагутны Бог стварыў нас і ўсё навокал нас. Калі мы азірнемся навокал, мы ўбачым, што ўсё мае ясную мэту. Сонца сагравае зямлю і падымае ваду ў неба, утвараючы хмары. Вецер рухае хмары. Дождж з хмар прымушае расліны расці. Расліны і жывёлы даюць ежу людзям. Нішто ў сусвеце не выглядае выпадковым альбо бязмэтавым. Калі нават нежывыя рэчы маюць мэту, узнікае лагічнае пытанне: навошта усемагутны Бог стварыў людзей, якія відавочна валадаюць найвышэйшым узроўнем інтэлекту і ўсведамлення? Каб адказаць на гэтае пытанне, Бог паслаў прарокаў, каб перадаць сваё пасланне чалавецтву. Ад прарокаў Адама, Ноя, Абрагама, Майсея, Давіда, Саламона, Ісуса і Яна. Да апошняга пасланніка, святога прарока Мухаммада, мір ім усім, кожны прарок прыходзіў з адным і тым жа ясным пасланнем. Бог стварыў людзей, каб пакланяцца яму і слухацца яго. І гэтае зямное жыццё з'яўляецца бесперапынным выпрабаваннем нашай паслухмянасці Богу. Кожны наш учынак, слова, думка і намер запісваюцца анёламі. Момант смерці – гэта калі выпрабаванне заканчваецца і раскрываюцца вынікі. Тыя, хто жыў з верай ва ўсемагутнага Бога і рабіў праведныя ўчынкі, атрымаюць поспех у раі назаўсёды. Тыя, хто не верыў і адкінуў усемагутнага Бога, спазнаюць вечнае пакаранне ў пекле. Як мы пазнаём праўду? Адкуль мы ведаем, што прыходзілі прарокі? Яны пакінулі пасля сябе боскія кнігі, якія яны атрымалі ад Бога. Усе боскія кнігі з часам былі скажоныя. За выключэннем святога Карана, Холі Куран, які захаваўся ідэальна да сённяшняга дня, праз больш чым 1400 гадоў. Але адкуль мы ведаем, што Каран сапраўды ад усемагутнага Бога? Давайце паразважаем аб неабходных атрыбутах Бога. Ён павінен быць без пачатку і без канца. Калі б ён пачаў існаваць, ён залежаў бы ад нечага, што прымусіла б яго існаваць. Такім чынам, ён не можа быць той істотай, якая не залежыць ні ад чога іншага. Калі б ён перастаў існаваць, то ён не мог бы быць істотай, ад якой залежыць усё, таму што яго канец азначаў бы, што ўсё астатняе таксама прыйдзе да канца. Таму Бог не мае пачатку і не мае канца. Ён павінен быць адным. Калі б існавала два тварцы, воля аднаго абмяжоўвала б сілу другога. А абмежаваная істота не можа быць Богам. Напрыклад, калі б адзін тварца хацеў, каб сонца ўзішло, а другі хацеў, каб яно зайшло, толькі адзін мог бы дасягнуць поспеху. Той, хто пацярпеў няўдачу, нямоглы, а нямоглая істота не можа быць Богам, ад якога залежыць усё. І нарэшце, ён не можа ні ў чым нагадваць свае стварэнні. Калі б гэта было так, ён быў бы залежным, як і яны.
і не мог бы быць той істотай, ад якой усе залежаць. Цяпер спытайце сябе, з усіх багоў, якім пакланяюцца людзі, які з іх адпавядае гэтым лагічным крытэрыям. Гэта Бог, які паслаў святы Каран. У 112 раздзеле Аллах кажа: «Скажы, ён Аллах адзіны, Аллах незалежны, ён не нарадзіў і не быў народжаны, і нема роўнага яму. Адзін Бог не мае патрэбы ні ў чым, усё мае патрэбу ў ім, вечны, няма сына, няма бацькі, цалкам адрозніваецца ад стварэння, няма партнёра, няма роўнага». Каран апісвае Бога менавіта так, як таго патрабуе логіка. Гэта не супадзенне, гэта доказ таго, што святы Каран сапраўды з'яўляецца кнігай, посланай творцам сусвету, усімагутным Аллахам. Запрашэнне. Таму мы запрашаем вас у іслам, да пакланення сапраўднаму Богу, які стварыў нябёсы, зямлю і ўсё, што існуе. Каб прыняць іслам, проста скажыце са шчырасцю: «Я сведчу, што няма Бога, вартага пакланення акрамя Аллаха. І я сведчу, што Мухаммад – пасланнік Аллаха. Ашхаду ан ля іляха ілла, ва ашхаду анна Мухаммадан Расулулла». Калі мы памыляемся, вы страціце 3 хвіліны. Калі мы маем рацыю, вы страціце ўсё ў бясконцым замагільным жыцці, калі адмовіцеся і сыдзеце прэч. Дзверы да вечнага шчасця шырока адчыненыя. Ці ўвойдзеце вы?